Месцам уручэння першых афіцэрскіх пагонаў у жыцці гэтых маладых людзей стаў мемарыяльны комплекс брэсцкай крэпасць-герой, дзеля помніка героя мяжы жанчынам і дзецям, подзвігам сваім у бессмяротце крочыўшым і прайшлі ўрачыстасці. Выпуск юбілейны, 10-й па ліку. Усе гэтыя гады брэсцкі цэнтр філіяла Інстытута пагранічнай службы Беларусі на сваёй базе вядзе навучанне і перападрыхтоўку на пасады малодшых афіцэраў. 17 лепшых спецыялістаў пагранічнага кантролю з усёй Беларусі спасцігалі тут вайсковую навуку абароны мяжы, і вынікам іх навучання стала рашэнне дзяржаўнай камісіі аб прысваенні ўсім першых афіцэрскіх званняў лейтэнантаў і малодшых лейтэнантаў. Многія з іх ужо шмат гадоў аддалі абранай прафесіі. Атрыманне званняў малодшых афіцэраў – гэта заслужаны давер з боку кіраўніцтва і калектыву саслужыўцаў. Конечно же, если мы будем говорить о тех выпускниках, которые учатся в Институте пограничной службы после окончания школ, доля, наверное, какой-то вот уверенности в правильности выбора профессии, она, конечно же, меньше, чем у данной категории. И здесь уже убежденные в том, что они сделали правильный выбор, став пограничниками и в дальнейшем, проходя учебу уже у нас, совершенствуя, получая определенные знания, навыки, конечно же, им гораздо проще будет становиться уже в первичном звании офицера в своем коллективе, имея определенный опыт, авторитет в своих подразделениях. Павіншаваць маладых афіцэраў з такой значнай падзеяй у іх жыцці прыйшлі не толькі кіраўніцтва цэнтра падрыхтоўкі, мемарыяльнага комплексу «Родныя і блізкія». Сярод гасцей і начальник Института пограничной службы Беларуси Василь Гецько. Выбор был у меня, в общем-то, можно сказать, случайный, но так получилось, что 20 лет я отдала этой службе. И не жалею об этом. Это новая ступень. Изначально я ушел в армию я дослужился до старшины, а потом вернулся на гражданку, буквально год, и все-таки меня снова потянуло в органы. И я свою жизнь решил связать с органами пограничной службы. Сейчас у нас, естественно, будет намного больше обязанностей и ответственности не только за себя, но и за личный состав. Афіцэрскія пагоны атрыманы і нашыты цяпер ужо на афіцэрскай кіцелі. Кодэкс афіцэра-пагранічніка зачытаны. Далей служба з новай адказнасцю па абароне дзяржаўнай мяжы краіны і атрыманнем новых званняў. Юрий Печук, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».